Матеўскае Евангелие. Тут мы бачым сапраўды 10 стагоддзяў нашай гісторыі. Гэта і тэкст Святога Пісання, гэта і надпісы, пакінутыя ў 16 стагоддзі, гэта нотатки уже 19 стагоддзя наших папярэднікаў, гісторыкаў віленскіх, которые зафіксавалі гэты кніжны помнік для наших сучаснікаў. Сапраўды, дзякуючы такому партнёрству, з іншага боку, узнікла і сама магчымасць абсалютна бясплатна, як гэта і павінна быць, перадаць гэтыя кнігі бібліятэкам усіх рэгіёнаў Беларусі. І я спадзяюся, сённяшняе мерапрыемства менавіта найперш гэту мэту ставіць як асноўную. Организатор сегодняшнего мероприемства не просто господыня, а человек, который зробила вельмі много для того, как сегодня у нас все отрымалось, и человек, идея которого сегодня реализуется. Тому низкий поклон, я вельмі рады быть, вельмі рады бачить, как меняется библиотека и меняется до лучшего. Спасибо. Ну, я уже, наверное, скажу два слова для тех, кто ходит в нашу библиотеку или не ходит в нашу библиотеку. Все вот эти уникальные издания, которые вы видите вот тут, это все издания такого проекта по обновлению и возвращению.